Так, знайшов. Ого, нічого собі. Доброго ранку усім глядачам, добра ранка. Салют, Ваня, ти тише розмовляй, каб Кася свій сон то гляділа. А що таке? Я на ночі не спала? Спала, відомо, але ніякого сну не бачила. Я нічого не розумію. Я тільки один сон погляджу зараз. Я одразу пройшлося на сон. Я нічого не розумію. Ти що тут розумієш, Ваня? Кася хоче, каб я її сон розшифрував. Я тут у комп'ютері один сонник знайшов. А, ось я на що. Привітання усім. Ну що, бачила сон? Ага. Значить так, о, слухайте, сніться мені, ніби я попелушка, і принц примірує мені чоловік в лосі. І що це значить? Так, попелушка, попелушка, про попелушку у соннику нічого не написано. А про чоловік? А про чоловік зараз поглядім. О, знайшов, читаю. Коли ви надіваєте черевики, ти до того ж нове пригоже, вас чекають приємна поїздка і радісна зустріча. Ви здорово! Так, хлопчики, мені неоткладно треба сукенку перепрануть. Ви тут мультфільм з глядачами глядите, а я хутенько вернуся. Кася, а давай Лесику ще і флешку для комп'ютера подарим. Ого, ще і флешку? А ти не занадто йому подаруночка буде? Кася, подарунку занадто не буває. Сябри, поки Лесик нікуди збіг, ми вирішаємо, що йому на день народження подарити. Ага, стільки усього Ваніна видумляв. Кася, ну не скнарничай, у тебе так само скоро день народження, тобі подарунки будуть. Коли ще це буде? Цілих 4 місяці чекати. Ось пощастило ж Лесику в осінню народиться. А тобі зимой так само чудовна пора. Гэта так, тільки до зими ще ціла осінь. Давай домовимося про подаруночки Лесику. Ні-ні. Зрозуміло, нехай сюрприз буде. А що ви робите? Да так, нічого. Розмовляєм. Про що? Про усе на світі. Лесик, а як тобі моя нова сукенка? Пригожая. А я вам ось що принес. Що? Тримайте. А що це? Запрошення. Дорогий Ваня. Дорогая Кася. Запрошаю тебе завтра на мой день народження. Гостей чекає шмат гульняв і сюрпризу. Ух ти! Ось що означав мой сон! Дякую тобі, Лесик. А ми тут якраз... Кася! Що ви тут якраз? Ми тут якраз думали, який мультфільм першим поглядець. І вирішили ось гэта. Ага. А хто ведає, де ўпершыню пачалі святкаваць дні нараджэння? Зараз паглядзім. Во! Знайшоў. У старажытным Егіпце спачатку там святкавалі дні нараджэння толькі фараонаў, потым і самых знатных егіпцян і іх сваякоў мужчын. О, жанчын! Дні нараджэння жанчын пачалі святкаваць значна пазней. Тык што? Калі б мы жылі ў старажытным Егіпці, ні мяне, ні Марго, ні Вару, ні Біяту, ні Настю, нікога з нашых дзяўчынах ніхто б і не падумаў віншаваць з днём нараджэння? Гэта так. Якая несправедлівасць. Добра, што мы жывем не ў старажытным Егіпце. А вось дарыць імянінніку торт са свечкамі таксама ў Егіпце пачалі. Паглядзім. Ось, знайшоў. Аказваецца, што імянінны торт упершыню пачалі выпякаць нямецкія сяляні. Яны будзілі малых імяніннікаў і ўручалі ім торт са свечкамі. І імяніннік загадваў жаданне дзьмуў на свечкі? Так, толькі дзьмуць на свечкі дазвалялася вечарам, а днём бацькі мянялі згарэўшыя свечкі на новыя. Я б не дацярпела. Я б з'ела гэты торт яшчэ зранку разам са свечкамі. Ха-ха-ха!
цікава, як на Беларусі раней адзначалі дні нараджэння? Пачытаем. Раней на Беларусі ніякіх дзён нараджэння не было. Святкавалі толькі імяніны. А што гэта? Адзначалі дзень нараджэння святога, у гонар якога было названа дзіця. Табе, Ваня, пашчасціла. Ты можаш святкаваць імяніны некалькі разоў на год. А я? Трэба глядзець у спецыяльнай кнізе, святках, дзе можна знайсці, у які дзень якога святога шанаваць. Дык паглядзіце. Так, імёны на ка. На жаль, але Касі тут няма. Няма. Ну, вось, так заўсёды. Але ёсць вельмі падобнае. Касінія. О, якое прыгожае імя! І так мне падыходзіць, а калі ў мяне імяніны? 7 лістапада. Дык гэта ж раней за мой дзень нараджэння. Так, усе запомнілі, калі мне дадатковыя падароначкі ўручаць. Не забудзьцеся. Не забудземся, Касінія. Не хвалюйся. А зараз мультик про одну сороку, якая, дарэчы, вельмі любила сама подарунышки усім дарыць. Ой, давайте. Эніки, бэніки, фрик. Кася, ты чаго? Не перешкаджайте, а то не атрымаецца. Эніки, бэніки. А што не атрымаецца? Ну вось, зноў нічога не выйшла. А гэта ўсё вы. Мы? Вядома, нельга ж фокуснікам пад руку гаварыць. Ну даруй, мы ж не ведалі. А давай яшчэ раз паспрабуем. Толькі цур мне не перешкаджаць. Зразумела. Будзеце маімі асістэнтамі, згодныя? Згодныя. І што нам рабіць трэба? Ну, спачатку завяжыце хусцінкай сабе вочы, ну ці заплюшчыце. Прасцей простага. Завязалі? Завязалі. Заплюшчвайце. А зараз уявіце, ну, напрыклад... Напрыклад... Пірог з яблычкамі. Лесік, ты што, не снедаў сёння? Чаму пірог? Не ведаю, просто захацелася. О, тое, што трэба! Уявілі? Энікі, бэнікі, фрык! Энікі, бэнікі, мік! Ну, што адчуваеце? Ого! Адчуваю пах печыва. А я яблычак. Глядзіце! Ого! Пірог! Сапраўдны? Ну ты, Касі, чараўніца! Ашалай, макалай! Шарлотка асабістага прыгатавання! Частуйтеся, калі ласка, і мультик глядзіце. Дарэчы, ён таксама да ежы дачынення мае. А з намі нехто на сувязь хоча выйсці. Пэўна, хто-небудзь з нашых разумнікаў з чарговай разважалкай. Прывітанне! Привет! Меня зовут Акулич Елена. Сначала я хочу передать своей бабушке Люде, своему дедушке Вове привет! Привет, я вас очень люблю. А сейчас попробуйте догадаться, о чем я говорю. Это не животное и не человек, это предмет. Он помогает вам связаться с человеком, который на другом конце света или далеко от вас. Он бывает двух типов – кнопочный и сенсорный. Но он работает и с интернетом, и без. Ну что, ребята, догадались, что это? А я ведаю, что это! Я ведаю! Я так само здогадался. Але я прапаную адрасаваць гэтую разважалку нашым гледачам. Я не супраць. І я таксама. Напішыце нам, калі ласка, пра што была разважалка. І не проста напішыце, а адказ свой намалюйце. Пераможцы абавязкова атрымаюць ад нас і часопіса рюкзачок невялікія падарунчыкі. Так што спяшайцеся. Адрасы нашы памятаеце? Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны. Дабраранак ТВ, slimak@gmail.com. Мы будзем вельмі чакаць вашых лістоў. А зараз час развітвацца. Добрага і насычанага вам дня. Новых адкрыццяў. Бадзёрасці і весялосці, якімі мы спадзяемся вас зарадзілі.
І до зустрічі у понеділок зранку. У нашим добраранку. Не поспіть.